Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. Кожны чалавек можа знайсці сваё месца ў касцёле. Бог любіць усіх. Пан Езус сказаў: «Не забараняйце дзецям прыходзіць да мяне». Касцёл спадарожнічае чалавеку з першых хвілін жыцця. Сёння ў праграме аб дзецях і аб духоўнай апецы касцёла. Кожнае дзіця – гэта Божы дар. І таму нараджэнне дзіцяці ў хрысціянскай сям'і з'яўляецца вялікай радасцю для яго бацькоў, сваякоў і блізкіх. Яны з любоўю апекуюцца ім, кормяць, апранаюць, дбаюць аб ім. Каб добра і правільна развівацца, дзіця патрабуе клопату і прысутнасці бацькоў. Але не толькі стварэнне добрай атмасферы дома належыць да абавязкаў хрысціянскіх бацькоў. Трэба яшчэ задбаць аб збаўленні яго душы. Таму трэба ахрысціць гэтае дзіця. Менавіта хрост з'яўляецца першай сустрэчай маленькага чалавека з касцёлам, які будзе апекавацца ім праз усё яго рэлігійнае жыццё. Хрост – гэта першы з хрысціянскіх сакраментаў. Гэта значыць бачных знакаў нябачнай Божай ласкі, якія Бог дае чалавеку. Сакраменты устанавіў Хрыстос і перадаў іх касцёлу. Праз гэтыя знешнія абрады мы атрымліваем Божае жыццё. Падчас хросту, праз спаліванне вадою і вымаўлення слоў імя дзіцяці і я цябе хрышчу у імя Айца і Сына і Духа Святога, чалавек атрымлівае шматлікія ласкі. Адпушчэнне першароднага граху і ўсіх асабістых грахоў, нараджэнне да новага жыцця, дзякуючы якому чалавек становіцца выбраным сынам Айца, членам Хрыста, святыняй Святога Духа. Праз прыняцце гэтага сакраменту ахрышчаны далучаецца да касцёла цела Хрыста і становіцца удзельнікам святарства Хрыста. Але пасля нараджэння дзіцяці перад бацькамі ставіцца цяжкае заданне – выхаванне чалавека. Рэлігійнае выхаванне дзіцяці павінна падрыхтаваць яго да свядомага прыняцця веры, каб яна стала зместам ягонага жыцця і спраў. У гэтым бацькам на дапамогу зноў жа прыходзіць касцёл, які на зразумелай мове перадае дзіцяці праўды веры. І перш за ўсё гэта падрыхтоўка да першай святой камуніі. Перш за ўсё трэба ведаць, чым з'яўляецца першая камунія. А ёсць яна згодай на жыццё Бога у сэрцы і душы чалавека. Гэта здарэнне вельмі важнае ў нашым жыцці. Таму прыгатаўленне да першай камуніі трывае 2 гады. На працягу гэтых 2 гадоў дзіця пазнае 10 Божых наказаў і праўды веры, а самае галоўнае – адкрывае Бога, адкрывае яго прысутнасць у сваім жыцці, адкрывае яго дары і любоў, вучыцца слухаць яго слоў і выконваць яго волю. Каб сучасны чалавек пазнаў Бога, то перш за ўсё павінен сам гэтага прагнуць. Па-другое, бацькі павінны быць прыкладам веры для сваіх дзяцей. А па-трэцяе, тут, у касцёле, мы праз розныя цікавыя гісторыі, пры дапамозе Божага Слова, праз розныя метады, адкрываем дзіцяці, кім сапраўды з'яўляецца Бог. Што Бог – гэта найлепшы сябар для яго. Сябар, які яго вельмі моцна кахае, на якога заўсёды можна спадзявацца, і які ніколі яго не пакіне. Пасля 2 гадоў навукі на катэхезе, напярэдадні ўрачыстасці першай святой камуніі, дзеці прыступаюць да першай споведзі, гэта значыць да першага свядомага вызнання сваіх грахоў. Сумленне дзіцяці вельмі чулае і ўражлівае, таму патрабуе належнай фармацыі, каб правільна адрозніваць дабро ад зла. Мы жывем у часы, калі траціцца пачуццё граху, таму касцёл у рэлігійным выхаванні дзяцей ставіць націск на тое, каб яны былі адказнымі за свае ўчынкі. На галоўную ўрачыстасць першай святой камуніі, якую перажываюць дзеці, прыходзяць усе. Дзеці, апранутыя ў белае адзенне, якое сімвалізуе чысціню іх сэрцаў, трымаючы ў руках запаленыя свечы, гатовыя да ўжо поўнага ўдзелу ў святой імшы, падчас якой першы раз у сваім жыцці яны прымуць цела Езуса Хрыста пад відам хлеба ў святой камуніі. У гэтай гістарычнай падзеі кожнага з іх ім спадарожнічаюць бацькі, якія благаславяць сваіх дзяцей. Благослови
Цярпі, мама, руками сваімі. Вось сёння Христа прыму я разам з усімі. Прыняцце першай святой камуніі ў раннім узросце звязана з асобай папы Пія X, які 8 жніўня 1910 года выдаў дэкрэт, у якім наказваў усім святарам на свеце дапускаць дзяцей да камуніі, калі толькі будуць умець адрозніць хлеб эўхарыстычны ад звычайнага. Загад папы сустрэлі з радасцю, асабліва маладыя сэрцы дзяцей. Я хацеў бы, каб вы моцна полюбілі Пана Ісуса, каб вы не толькі сёння урачыста прынімалі Яго з такой задумай і з глыбокай моцнай верай сваіх дзіцячых сэрцаў, але стараліся заўсёды, часта. Даже если будете чуць які-то смутак, што што-то перашкаджае, то вы, напэўна, помніце, што есть месца, где Пан Иисус, як лекарством, нас оздараўлівае. Это споведница. Там Пан Иисус затрошчыўся, каб нас лечыць з хваробаў нашай душы, з усіх грахоў. Вы знешне вельмі белыя сёння, такія як снежынкі. Але такая ж самая сёння, напэўна, у кожнага з вас душа. І так як вы будете старацца приподнимать крыху, як будете ходить по ступеньках, каб не зацепиться, каб не вымазать, то еще более старайтесь, каб не вымазать своей души, каб Пан Иисус там мог иметь место свое, мог приходить до вас и радовать вас, и одорывать вас своими ласками. Момант, якога ўсе чакалі, гэта калі дзеці прымаюць Бога ў святой камуніі, адказваючы амэн на словы святара цела Хрыста. Напрыканцы ўрачыстасці дзеці дзякуюць Богу за яго незлічоныя дары, а асабліва за той вялікі дар, якім з'яўляецца ён сам у святой камуніі, якой яны толькі што прынялі ў свае сэрцы. Я прославляю Тебе, Христос, за Твою ласку, за любовь Твою, мое избавление Тебе пою. Хвала Тебе, мой Пан. Дякуємо Тебе серцем, коханий Єзу, що прийшов до нас у білій чистій хости. Дякуємо за світлий і пригожий день і за весну, яка у серцях нам зіхотить квітками. Дякуємо за любов, яка кожен день єднає, обіймає нас і согріває нас, як тепло сонце. Дякуємо за щастя, що з Тобою нас єднає, і небо ясністю наповняє наші очі. Дякуємо, Пане Єзу, що приходиш до наших серців, береш їх ніби небо на своє помешкання. Дякуємо, що ти для нас отець, брат і сябра, що приносиш нам разом з собою вічну веселость. Дякуємо, що ти нас кохаєш, що ти для нас недалекий, і що ми, Єзу, діти твої назавсьоди.
Пам'ятаєш, тата, як неділю з любов'ю брав на руки свої, каб бачили Бога вошки мої. Пам'ятаєш, мама, як начертила перший знак крижа на лобі моїм, як молитися мене навчила, любіть Христа усім серцем своїм. Вспоминаю сьогодні і молюся сердечно, каб Пан Єзус над нами тривав, каб Ён у вас і во мне застався навечно і на кожному шляху устимав. У гэты радасны для нас дзень. З усяго сэрца хочам падзякаваць нашым бабулям і дзядулям, хросным бацькам, настаўнікам і выхавацелям, сябрам і сяброўкам, і ўсім, хто з намі падзяляе радасць нашай першай сустрэчы жывым Езусам у святой камуніі. Дорогие дети, памятайте об гэтым сённяшнім дню. Не забывайте об тым, каб адчыняць свае сэрцы для Езуса Христа у кожны дзень свайго жыцця. Памятайте аб тым, каб сваю рэчаіснасць будаваць разам з Езусам Христом. А вы, дорогие бацькі, дапамагайце сваім дзецям. Не спыняйцеся на тым, што ўжо дасягнулі. Не гаварыце так, як вельмі многа бацькоў кажа пасля першай камуніі. Навошта? Ужо ж быў да першай камуніі. Не грашыце так, дарагія бацькі. Не гаварыце, што наука іншай мовы важнейшая ад пазнавання Езуса Христа. Не гаварыце, што танец і спорт важнейшы ад Бога, ад Езуса Христа. Наадварот, сваім прыкладам паказвайце дзецям, што вера – гэта скарб, які даў нам Бог. І што вы хочаце выканаць гэту запаведь, запаведь любові, любові да Бога ў першую чаргу, але таксама любові да другога чалавека. Хваліться і Пане, хваліться і Пане, прославляєм, зносим гору свої руки, прославляючи Тебе. Просто першая святая камунія – гэта яшчэ не ўсё. Мы павінны дбаць пра рэлігійнае жыццё дзяцей. Касцёл прапануе дзецям удзел у дыяцэзіяльных днях дзіцяці. Першага чэрвеня 2011 года у парафіі безаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі ў Гродні на паўднёвым адбыўся першы дыяцэзіяльны дзень дзіцяці. Гэтае мерапрыемства сабрала каля 900 дзяцей з розных куткоў гродзенскай дыяцэзы і Беларусі. Паўтары тысячы дзяцей сабраў другі дыяцэзіяльны дзень дзіцяці, які арганізавалі маладыя сем'і на чале з ксяндзом Юрыем Марціновічам. Дзеці прыязджалі цэлымі аўтобусамі з блізкіх і далёкіх мястэчак – Ліды, Навагрудка, Дзятлава, Іўя, Астраўца, Геранёнаў, а таксама з Маладзечна, Вілейкі і Віцебска. Парафія ў паўднёвым рыхтавалася да гэтага свята паўгода. Праграма ў выніку атрымалася надзвычай насычанай і яркай. Конечно, радости много и у детей, и у нас, как организаторов. Немного нам дождь испортил погоду и праздник. Ну, я думаю, для них это не помеха. Во время этой встречи дети приехали сюда, потому что хотели стать апостолами Иисуса Христа. Апостолом може бути кожен, коли він так і захоче, так? І перш за все треба було не тільки переконати до гэтага, бо не в гэтым сенсі, але перш за все показати, хто такий апостол, що гэта перш за все чоловік не тільки того, который Єсус посилає, але перш за все чоловік, якому Єсус довіряє. Довіряє нешто вельми важне, особисте, особливе, так?
і у гэтым знайсці нешта асаблівае для сябе, так, сяброўства з панам Езус, так, наколькі яно таксама паказвае, як вельмі важна быць блізка пана Езуса, так як апосталы, яны былі найбліжэйшы, бачыць, удзельнічаць у ягоным жыцці, разумець, быць, ісці з ім, так, і таму пажаданне адно, каб былі апосталамі Езуса Христа. Радость, вот это день, и мы проведем с Паном Богом. Мы будем молиться, танцевать, петь, веселиться. Я бы хотела пригласить своих подружек, может быть, там, вот, что которые не ходят в костел к нам. Вот хотела показать им то, что как вот мы тут, чем мы тут занимаемся. Очень много поют, а самое главное, сюда приехала, чтобы стать таким, как апостол. Тут нету времени, чтобы скучать. Юда Татетуш, так? Тут вельмі много конкурсаў, гульняў, і тут вельмі прыязджае много дзяцей. І я тут набываю много сяброў. Вельмі падабаецца то, што ў касцёле вельмі много дзяцей. Мы гуляем з імі, там конкурсы устраиваем, гавораць, што клоун прыйдзе. Знаете, детей развлекать всегда легко, потому что дети – это самая благодарная публика. Они все всегда воспринимают с энтузиазмом, всегда играют, активно участвуют во всех играх. Это просто, знаете, это радость, честно, работать с детьми. Мы находимся в костеле, и детей не просто указывают, что и как делать, их вовлекают в игру. Это приятно вдвойне. Честно говоря, я удивлена. Потому что в наше время, я считаю, что взрослые недостаточно внимания уделяют религии и своим детям. А сегодня я увидела, что я, видимо, ошибалась, потому что детей около 1000 мы насчитали. Это очень здорово. Я бы хотела, чтобы так продолжалось и в дальнейшем. У вас сегодня такой праздник шикарный. Я очень рада, мы очень рады, что вы нас пригласили. Спасибо вам большое. Да, и мы улыбаемся. Мы вышли, мы из океана, полотенце забыли, поэтому отряхнулись. Отлично! Я тут уже другий год, і тут проходить такий вельми цудовний конкурс малюнків на тему «Біблія глазами дітей». Я ось намалювала малюнок, і там кожному дитяті дарить подарки. Дети на этот праздник переписали весь новый заповед. В апреле мы объявили 2 конкурса. Первый конкурс – дети переписывали Святое Писание, присылали нам свои эти переписанные письма. Мы потом сложили, и у нас повстала Библия, которую дети принесли в процессе с дарами во время имши, которую отправлял ксенц-епископ Александр. Хотелось бы, чтобы этот праздник действительно стал такой встречей детей с Богом, где они будут приезжать для того, чтобы познакомиться с другом, с подружкой, але также, чтобы и больше узнать о Боге. Чалавек з'яўляецца дарогай касцёла, так казаў благаслаўлёны Ян Павел II. Таму касцёл клапоціцца аб чалавеку ад самага яго нараджэння і да смерці, а асабліва апекуецца дзяцьмі, якіх хоча выхаваць сапраўднымі апосталамі Езуса Христа. Пан Езус сказаў дзецям: «Такім належыць валадарства нябеснае». Дарагія дзеці, я хочу вам прыгадаць сёння, што ад Бога няма канікул. Памятайце пра Бога кожны дзень. Дарагія тэлегледачы, мы чакаем ад вас чарговых прапаноў тэм. Дасылайце іх на наш адрас. Няхай Бог будзе заўсёды з вамі.